Добрага дня. Сёння будзем рамантаваць датчик выключения фары задняга хода сваёй элтэхі. Што здарылася? Ён перастаў працаваць. Магчыма было набыць новы кітайскі 10 даляраў, але майстар па рамонту коробкі перадач казаў, што гэта не варта, яны доўга не ходзяць. А такі фірмовы фольксвагенаўскі датчык родны, ён каштуе каля 30 даляраў. Нам губляць не было чаго. Мы ўзялі ключ на 36 вялізны, адкруцілі яго і затым дрэмелам акуратна снялі вальцоўку, толькі кавалак пакінулі. Яго трэба абавязкова пакідаць, калі вы збіраецеся рамантаваць гэны датчык. І што тут было далей? Вось гэны кантакт, вось гэны, ён адваліўся. Ён боўтаўся тут, і, зразумела, датчык не працаваў. Зараз мы яго з дапамогай спецыяльнага обезжиривателя прамыем. Усё гэна, потым фенам, вось гэтым цудафеном, гарачым паветрам высушым і паставім, паспрабуем на месца, каб ён запрацаваў. Ну а перад гэным нам трэба будзе вось гэным паяльнікам прыпаяць на месца гэны датчык. Вось і ўся справа. Зараз пачнем. Вось як устроен сам наш датчык. Гэта вось манжета гумавая, хутчэй за ўсё, каб туды масла надта не ціснула. Потым вось гэна пластмасавая вставка для кантактаў. Сюды. Вось калі нажимаем, націскаем, там ходзіць вось гэны шток. Тут стаіць кантактная група. Вось такая пласцінка. Потым пружынка. І гэна пружынка націскае, яна дае магчымасць адыходзіць обратно датчыку, а тая кантактная група націскае вось на гэныя два штыркі. І вось калі мы ўключаем заднюю перадачу, она націскае, і тут пайшоў сігнал, замыкаецца кантактная група. Прамылі растваральнікам, зараз сушым фенам 200 градусаў кантактную групу вось гэную. Ну, гэта пакольку, пастольку пакольку, потому что тут нам больш важна вось гэная вальцоўка, каб сюды зайшоў клей расплаў і он там замацаваўся і не пускаў потым масла трансмісіённае. А вось тут трэба добра высушыць, дзе кантактная група. Вось так. О, горача. Не ўтрымаць, трэба плоскія губы браць. Вось так, напрыклад. І прасушым. Вось гэны кантакт, які адваліўся. Яго прасушым. Так. Цудоўна. Расцудоўна. Всё, і зараз будзем спрабаваць паяць. На што б хацелася звярнуць увагу, тое, калі сушылі, вось гэную дробную пружынку здула паветрам, ледзь знайшлі. Таму пажадана ўсе гэтыя мелкія дробязі вось такія на магніт, каб яны не згубіліся, бо вельмі цяжка шукаць. Ну што ж, працягваем далей, будзем зараз паяць. Бярэм паяльнік, максімальную магутнасць і ўключаем. Засвісцеў, потым стопар. Всё, ён працуе. І спрабуем. Спрабуем, спрабуем. Пачакаць трэба крышку. Каб ён. Так. Ой. Вось так праграваем добра. Калі там усё ухапілася. Контактную якасць. Ну, здаецца, павінна быць файна. Выключаем. Всё, чакаем. Хай остынет. Пры дапамозе газового паяльніка мы прыпаялі кантакт. Адразу скажу, што не з першага разу. Таму што першы раз ён атрымаўся у нас троху развернуты. Вось так. Таму мы адпаялі і зноў. І паялі яго, каб ён быў бліжэй да цэнтра, і яны былі паралельны адзін аднаму. І калі я вось націскаю пальцамі, механічная прочнасць у ім прысутнічае. Ставім на месца пружынку. Зараз самае цяжкае — паставіць вось гэныя пазы, нашы кантакты, і трапіць яшчэ пад кавалачак вальцоўкі, што засталося. Тут прыйдзецца крышку пастарацца. Спрабаваў я паставіць гэную частку кантакта вось такім чынам, не атрымалася ніяк. Наадварот, даже я зламаў кантакт. Малодшы сын мне параіў вось так паставіць. І сапраўды, тады не будзе перакосу, і мы зможам паставіць кантактную групу без праблем. Вальцоўка нам патрэбна, всё патрэбна. Засталося толькі уціснуць. Вось у нас атрымалася. Вайшло, потым мы ледзь-ледзь крышку-крышку малаточкам тут патукалі, і яно стало на месца. Самае цікава зараз праверыць, як нашы кантакты адвалілись ці не. Для гэта выкарыстаем тэстер, паставім супраціў і глядзім. Всё працуе. Ну всё. Засталося толькі клеерасплавам, вось гэтым цуда-пісталетам тут заліць, фенам яшчэ нагрэць, каб яно там в розныя шчыліны зацякло, і будзем ставіць на месца. Вось атрымалася наступным чынам. Потым асцярожна мы убярэм астаткі клеерасплава з разьбы і паставім на месца. Атрымаўся такі у нас датчык адрамантаваны. Вось такі цуда ключ савецкі на 36 ён, дарэчы. І будзем вось сюды яго укручваць на месца. Сваю ЛТшечку. Працаўніцу. Всё. Націснем потым ключом. Там у нас вальцоўка трымае кантактную групу. І таксама, калі мы накруцім вось гэную рэчку, гэтую фішку, ён будет таксама прыціскаць, і гэная кантактная група адсюль не выскачыць. Вось так выглядае смонтированы наш датчик уключения фары заднего хода. Спрабуем уключыць заднюю. Усё працуе выдатна. У нас атрымалася адрамантаваць гэны выключальнік.